Поважаныя вернікі, браты і сёстры у Езусе Христе, людзі добрай волі. Сардэчна ўсіх вас віншую са святам Пасхі. Наша Пасха з мёртвых паўсталы Езус Христос. Жадаю ўсім вам глыбокай веры, каб гэта святкаванне спрычынілася да глыбокай веры найперш у дзяцей, якія першыя спаткалі і віталі Езуса Христа у пальмовую нядзелю. Жадаю таксама этой радасці і глыбокай веры для ўсіх мужчынаў, якім у Вялікую Пятніцу Езус першым абяцаў, што яны уступяць будуць у раі. Жадаю усім жанчынам, якіх Езус выбраў, каб яны былі звястунамі у Велікоднюю раніцу з мёртвых паўстання Езуса Христа. Жадаю усім, якія адносяцца неабыякава да нашых хрысціянскіх святаў, у тым ліку да свята Пасхі, каб радасць і глыбокая вера была ў іх душы. Христос воскрес, сапраўды воскрес. Алелуя!